Музыка стихая, але аплодисменты пешие. Мне падаецца, што варта было б накіраваць на адрес нашай перкурнікі, нашай мастачкі Яны Шоста. Жыве Беларусь, спадарства! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дзень добры ўсім, хто сёння сабраўся на гэтай плошчы каля помніку Каперніку. Дзякуй вялікі ўсім, хто выжыў, хто дайшоў, хто зараз у гэтай хвіліны трымае вось так адказна, мужна наш бел-чырвоны-белы сцяг. Дзякуй, што вы сёння разам з намі. Дзякуй! 6 год таму, як некаторые кажуць, наша нацыя адрадзілась. Мы сказали «не» крывавому лукашэнкаўскаму рэжыму і выйшлі на вуліцы. І мы перамаглі, але пазаставілі пакуль што ім перамогу. Але пакуль мы на плошчы і нашы галасы не сціхаюць, гэтая барацьба працягваецца. І перамога будзе за намі. І для нас вельмі паказальна, што сёння на гэтым івэнце каля помніку Мікалаю Каперніку сабраліся розныя абсалютна людзі. Тут мы сёння пачуем прамову ад нашых палітычна-грамадскіх дзеячаў. Тут далучаюцца культурныя прадстаўнікі. Тут нават сёння огненно будзе. Абяцаем спадарства вам спякоту і як мае быць. Таму што сёння мы адзначаем гэты самы легендарны для беларусаў дзень 9 жніўня. Гэта дзень годнасці. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта Радыё Свабода ў жывым эфіры. Для вас працуе ў Варшаве сёння Дмітрый Гурневіч. Мы прысутнічаем на Дні годнасці у цэнтры польскай сталіцы ў гэты дзень. Беларусы Варшавы не толькі ушаноўваюць падзеі шасцігадовай даўніны, калі ў Беларусі адбыліся прэзідэнцкія выбары 2020 года і пачаліся пратэсты, якія моцна змянілі краіну. Адны кажуць, што Беларусь ператварылася ў таталітарную краіну, а іншыя кажуць, што беларусы нарадзіліся як палітычная нацыя. Прывітанне яшчэ раз. Калі ласка, пастаўце лайк гэтай трансляцыі, напішыце каментар, падпішыцеся на наш канал. Дзякуючы гэтаму нашу трансляцыю бачыць як мага больш людзей. Тут сёння адбудзецца музычны выступ, музычны канцэрт беларускіх спевакоў, таксама выступяць беларускія палітыкі, грамадскія дзеячы, палітычныя дзеячы. Мы будзем бліжэйшыя, прынамсі гадзіну з вамі і будзем расказваць пра гэтыя падзеі. Літаральна праз імгненне сюды павінна прыехаць Святлана Ціхановская, она таксама будзе выступаць на гэтай сцэне, а ўжо за мной побач вы можете бачыць беларускіх палітыкаў. Павел Латушка стаіць тут справа ад мяне. У гэтыя дні ў Варшаве адбывалася канферэнцыя «Новая Беларусь». Гэта такая штогадовая імпрэза палітычная беларускіх дэмакратычных сілаў, на якой абмяркоўваецца стан беларускай дэмакратыі і як можна эфектыўна змяняць Беларусь, што можна рабіць у такіх умовах, у якіх Беларусь апынулася. Давайте пакажам яшчэ раз, як выглядае маса людзей. Тут ужо некалькі сотняў чалавек. Наколькі мне вядома, уся імпрэза мае працягвацца 2 гадзіны. Гэта самы цэнтр польскай сталіцы, стары горад, злучэнне вуліц Новы Свят і Кракоўскія прадмесце або Кракаўскае прадмесце. Я бачу, што з усіх бакоў плывуць сюды людзі ў беларускіх нацыянальных касцюмах са сцягамі. Таму я думаю, што значна больш людзей будзе тут. Вы, магчыма, бачылі хвіліну таму на кадры сцяг. Гэта вялізны бел-чырвона-белы сцяг, некалькі дзесяткаў метраў. Бачу, трымаюць яго маладыя беларусы. Сёння я буду падыходзіць да ўдзельнікаў гэтага мерапрыемства, размаўляць, задаваць ім пытанні. Трэба адзначыць, што даволі небяспечная атмасфера нават за мяжой, для беларусаў за мяжой, паколькі спецслужбы вельмі часта выкарыстоўваюць здымкі, у тым ліку незалежных медыа, каб ціснуць на сваякоў людзей, што прыходзяць сюды ў Беларусі. Да гэтых людзей прыходзяць, іх запалохваюць, таму сюды прыходзяць сапраўды вельмі адважныя людзі, або, як іншыя кажуць, каму ўжо няма чаго губляць. Я думаю, што калі б у Беларусі не было гэтых рэпрэсіяў супраць сваякоў, удзельнікаў такіх акцый, тут значна больш было б людзей. Я памятаю, што больш дзесятка тысяч людзей калісьці ўдзельнічала ў такіх акцыях. Зараз український музика має виступати з дудою. І що більшість із нас ніколи не зупиниться тому, щоб йти до кінця і до перемоги. Дякую всім. Героям слава! Живе Білорусь! Слава нації!
Ну, ви знаєте, що там в Російській Федерації. І першим номером нашої такої розігрівної програми буде, напевно, для українців спорна пісня, але більшість пісень у світі спорні. Ми маємо пам'ятати, наприклад, що гімном Євромайдану у свій час стала російськомовна пісня, яку написав білоруський гурт Ляпис Трубецькой. А зараз буде пісня, яка стала символом, яка стала основним важелем білоруських протестів. Тому, якщо щось там не так, брати українці, поставтеся із розумінням. Ну і ми поїхали. Якщо хтось хоче співати і підтримувати нас, співайте, тому що в мене буде по завітам пана Залужного оця от штука затулена і слова не скаже. Дякую. Мы трошки послухаем музычную кампазіцыю і пачнем падыходзіць до людзей, распытваць матывацыю іх прыходу. Я нагадаю, гэта дзень годнасці ў Варшаве. Гэта трансляцыя Радыё Свабода. І з вами Дмітрий Гурневич. Так, давайте зараз пройдемся ўздоўж людскога натоўпу. Папрашу аператора ісці за мною. Паспрабуем схавацца трошки ад музыкі і паразмаўляць з людзьмі пра іх матывацыю, чаму яны сюды прыйшлі. Зараз мы абыдзем кругом. Я падыду зараз да спадара Александра Добравольскага. Добрый дзень, Александр, гэта жывы эфір Радыё Свабода. Дарацца Святланы Ціхановскай. Давайте спочатку паговорым. 2 дні адбывалася канферэнцыя «Новая Беларусь». У нас таксама быў сюжэт на Радыё Свабода. Я там прысутнічаў. Як вы ацэньваеце працу? Гэта была вельмі карысная праца. Не ўсё было ідэальна, зразумела. І была вельмі трапная назва адной з панеляў. Беларусы – нацыя без дзяржавы. Фактычна, супраць беларускага грамадства дзяржава арганізуе рэпрэсіі і не толькі не падтрымлівае, але і ваюе супраць яго. А мы арганізуемся, каб захаваць нашу нацыю, незалежнасць нашай краіны. І тое, што мы разнастайныя, ну, грамадства заўсёды разнастайнае. Тое, што мы спрачаемся, таксама гэта натуральна. Але што мы знаходзім агульныя каштоўнасці, агульную мову, ставім агульныя мэты, гэта натхняе. У Варшаве па розных падліках жыве больш за 150, ну так некаторыя кажуць, тысяч беларусаў. Тут некалькі сотняў пакуль што. Як вы думаеце, з чым гэта звязана? Ну, ёсць стомленасць, ёсць расчараванне, ёсць уласныя справы, але я упэўнены, што калі до 2020 года беларусы не асэнсоўвалі сваёй адказнасці за сваю дзяржаву, то тады гэта асэнсаванне прыйшло. Упэўнены, што яно не знікла. Проста чалавек заўсёды хоча зразумець, да чаго гэта яго ўдзел прывядзе, які гэта мае сэнс. І калі гэта проста паказаць еднасць, то прыходзіць нешмат людзей. А калі будзе надзея і разуменне, што гэта зменіць, будуць сотні тысяч, будуць мільёны. Дзякую вялікі вам. Мы працягваем трансляцыю. Давайте яшчэ пройдемся. Тут бачу хлопцы з беларускай сімволікай. Запытаюся. Добрый дзень, можна да вас падысці? Не супраць вы. Бачу, што у вас беларуская сімволіка. Раскажыце, чаму вы сёння сюды прыйшлі? Ну, гэта як салідарнасць, як адзінства, як дата не калі мы там за кагось, хутчэй узгадаць супраць. Хацелі дадаць нешта, чаму вы тут сёння? Ну, я долучаюся до слова свайго сябра, так. Шмат зараз кажуць пра такія транспамежныя рэпрэсіі. Беларусаў караюць сваякоў беларусаў, которые прыходзяць на такія акцыі нават за мяжой, заводзяць крымінальныя справы. Вы асабіста не хваляваліся за такія рэчы? Напэўна ж, у кожнага беларуса за мяжой ёсць сваякі ў Беларусі. Так, безумоўна, хваляванне ёсць, но трэба жыць. Як кажуць, ваўкоў баяцца ў лес не хадзіць, трэба працягваць жыць. Больше у молодого человека написано «Ваўкалак», так што ён яшчэ воўку-воўк. А скажите, ласка, вось, так, осторожно там, только оператору скажу, самі падзеі 2020 года, бо это 6-та гадавіна гэтых падзеяў, вы ацэньваеце хутчэй са знакам плюс, са знакам мінус, бо пасля гэтых падзей пачаўся эксодус сотняў тысяч беларусаў з Беларусі.
Ну, я насамрэч не рабіў бы нейкія прагнозы, бо гэта такая Ці высновы, ці это пазітыўная была падзея, все-таки якая беларусаў узняла, ці наадварот? Не, ну безумоўна, як бы гэта была такая чарговая хваля, якая ўзбудзіла народ, як бы узрушыла наперад, паказаць, што ўсё ж такі у нас таксама ёсць некая свая годнасць, ёсць гонар, што ну бляха, мы не цярпілы нейкія, мы не павінны ўсё жыццё цярпець і пакутаваць. І апошняе пытанне вам, як вы думаеце, у такіх сітуацыях, якіх зараз Беларусь знаходзіцца, увогуле магчымы такі нейкі чарговы ўздым, ці гэта ўжо на дзесяткі гадоў, як пасля, не ведаю, другой сусветнай вайны? Я лічу, што павінен быць нейкі трыгер, але больш мацнейшы за той, які быў у 20-м годзе. Павінна адбыцца нешта, ну, калі можна ўжыць такое слово сенсацыйнае, тое, што падыме. Мала спадзеваў на тое, што тыя беларусы, якія засталіся зараз у Беларусі пад рэпрэсіямі, што пачатак будзе там, павінна, напэўна, быць дапамога менавіта адсюль і кансалідавана усе разам. Можа быць цяжка, але, ну, як зараз вельмі папулярна казаць, павінна быць вакно магчымасцю. Ну, чакаць няма ў мяне нейкага такога цвёрдага меркавання, альбо чакаць, альбо нешта рабіць. Напэўна, кожны робіць нешта. Пакуль вынікаў няма. Не здавацца. Не здавацца. Дякую вялікі. Я папрошу аператара паказаць тату. Глядзіце, тут літоўскія калюмны, сонца з карыны. Сказаў, што это ўсё ж такі стаў той гіданіна. Ну, мае на увазе Вялікае княства літоўскага, так. Беларускай нацыянальнай татуіроўкі 1863, я на вас падпісала. О, бачыце, вось, у нас рэклама. І жыве Беларусь таксама тату, і у другого малдашака таксама. Дзякую вам, вялікі хлопцы, усяго добрага вам. Так, а мы працягваем нашу трансляцыю, давайте пройдземся трошки далей. Яшчэ трываюць выступы музычныя, пакуль яшчэ няма палітычных выступаў, але мае прыехаць, я думаю, на працягу 10 хвілін ужо Святлана Ціхановская і іншыя грамадскія і палітычныя дзеячы будуць у Варшаве выступаць, бо тут, я ўжо казаў, жыве па розных падліках каля 150 тысяч беларусаў, і тут ужо дзейнічае афіцыйна офіс Святланы Ціхановскай. Я, дарэчы, пару хвілін таму быў у гэтым памяшканні, у вельмі добрым месцы ў Варшаве, двухпавярховае такое памяшканне, і там можна будзе прыходзіць беларусам. Это будзе такая прастора для розных беларускіх ініцыятываў. Давайте пройдемся далей, паразмаўляем з людзьмі. Так. Тут трэба вельмі быць абачлівымі і асторожнымі, таму што, як я ўжо казаў, не кожны хоча размаўляць па зразумелых прычынах. Але мы все ж таки паспрабуем. Вось, добрый дзень, а можна вам з вами пагаварыць? Радыё Свабода, мы ў жывым эфіры. Скажите, калі ласка, чаму вы сегодня тут пришли? Ну, потому что я помню эти события 6 лет назад, для меня немного значит, поэтому из-за этого я здесь. Вы выехали после протеста, так? Да. В 2020 году я в Беларуси была, в Витебске. Я тоже там принимала участие. Як вы ацэньваеце тыя падзеі? Тут людзі цяпер як-то пераацэньваюць, не вельмі шмат людзей сумна ацэньваюць, таму што як бы, ну, сотні тысяч людзей выехалі з Беларусі. Ну да, это очень грустно, конечно, я в числе тех людей, которые выехали, но тем не менее, мне кажется, это очень много значит для вот этих вот людей, и в том числе, которые выехали, потому что это переворот сознания белорусов, то, что произошло 6 лет назад. А вот что скажете людям, которые говорят, что вот нельга жыць пастаянна падзеямі 20-го года, што гэта такія траўматычныя падзеі для многіх, што трэба ісці наперад, забыцца, перагарнуць старонку, не там прабачыць, умоўна кажучы, сілавікам, што яны білі людзей, а просто вот не зацыклівацца на 20-м годзе. Ну, зацикливаться я считаю, что не нужно, вперед идти нужно, но забывать вот это точно нельзя, потому что мы уже не будем другими, вот такими, как мы были раньше. Все это уже изменило нас, и поэтому забывать это точно нельзя, и прощать тоже. А вы тут працуеце ў Варшаве жыце? Да. Як вас зовут? Ольга. Дзякуй вялікі. Мы працягваем нашу трансляцыю, і давайте пройдземся далей. Шмат тут людзей. Практычна, я думаю, што кожны 5-й чалавек тут з беларускай сімволікай, з беларускім сцягам, таму мы не памылімся, напэўна, з пошукам сёння тут беларусаў. Давайте пройдземся трошки далей. Бокам, давайте бокам пройдземся. Вот у Молдова. Добрый день, можно вас падысці? Окей, Макс, не показвай. Пойдзем далей, чалавек не вельмі хоча, таму давайте ушануем ягонае рашэнне. А вот падыдзем до людзей, которые сцяг трымаюць. Я бачу там Алеся Макаева, беларускага актывіста, который яшчэ раней, чым 20-й год, здаецца, выехаў з Беларусі. Добрый дзень, Алесь. Алесь Макаев, казка, расскажите, Алесь, чаму вы сёння тут?
Ну, сегодня день годовины, 6-я годовина беларускай рэвалюцыі, беларускай крыві, беларускага змагання, бо беларуская рэвалюцыя, конечно, ўжо рыхтавалася шматлікімі акцыямі 90-х, 2000-х гадоў. І это змаганне зараз ідзе. Не скончено. Не стаміліся вы прыходзіць, вы часта прыходзіце ў гэта месца, я вас сустракаю, калі бывае праходжу, і не толькі вы, але іншыя беларусы таксама ходзяць за мяжой. Якая у вас матывацыя пастаянна прыходзіць? Ну, у меня мотивация была на площади, когда я в Минску. На жаль, меня выдавили, когда это мейнстримил в 16 году за митинги предпринимальников. А я кожный выборчий фарс, там, мясовые советы, парламентские, президентские фарсы. Я приходил после 8 закрытия выборчих так званых участков и чекал на мой белорусский народ. Тому и чекаю зараз. Як ви думаєте, як у Білорусі зможе змінитися ситуація, коли зараз, як оцінюють, впав тоталітаризм, напевно, вже моцний авторитаризм в Україні? І фактично, внутрі ніякої активності робити нельга, навіть там собачками займатися вельми складно. Так, с Беларуси они зачищают антибелорусскую влада, зачищают навод с большего белорусские акции, не глядячи уже то, что по Конституции там предугледжены различные думки, свободы, право на страйки, там, право на митинги. Все это в Беларуси. Никто на основной закон плюе. А нават артикул якой там 137 Конституции, який просто каже, любой указ, декрет не має сили, які суперечать Конституції. Тому Лукашенко не до законов, а люди наши законы ведают, тому будут змагаться за новую белорусскую революцию, как, ну, обновить правы на уладу у белорусского народа и свои правы. И белорусы расквітнеем. Дякую велике вам. Дякую вам. Олесь Макайл, былы ўжо беларускі прадпрымальнік, чалавек, які ўжо вымушаны працаваць у Польшы, бо з'ехаў з Беларусі пасля падзей 20-го года. Зараз, я не ведаю, ці вы чуеце, но прынамсі я чую, як вось украінскі выканаўца выконвае песню на рэм «Тры чарапахі». Давайте я паспрабуем як бы абысці трошкі бокам гэта, ну, не шэсце, мітынг. Паглядзім з іншага боку на яго, з гары. Тут, дарэчы, вось бачу, прадаюць беларускую сімволіку, значкі, сцягі, фальклорныя матывы. Попрошу аператора паказаць, як сцяг прыгожа выглядае вот ззаду. І людзі робяць здымкі. Так, а мы зараз падыдзем яшчэ, я бачу таксама там ось група беларусаў. Ну, яны тут, блядь, паўсюль, але падыдзем да тых, которые, напэўна, не адмовяцца размаўляць, паколькі это людзі публічныя. А для нас важно не пакрыўдзіць людзей у тым сэнсе, каб паказаць тых, хто не хоча быць паказаны. Добрый день, можно до вас на хвилиночку? Радио Свобода. Расскажите, ласка, что вы тут робите? Вы не будете. Сергей Беспалов. Ну, 9 жніўня, вядома, знакавы дзень, як не прыйсці, не падтрымаць людзей. Таму прыехаў. Сергей, зараз не ў Варшаве жыў. Ты якраз выехаў напярэдадні падзеяў. Не адчуваў, магчыма, той, ну я таксама не быў у той час у Беларусі, але што для цябе значыць падзеі 6-гадовай даўніны? Ну, спроба рэвалюцыі, спроба нешта змяніць. Ну і самае галоўнае, што ў той момант, ну, як для мяне адрадзілася нацыя, бо тады луналі бел-чырвона-белыя сцягі, беларуская мова, был такі ўздым моцны. А ты думаешь, рэжыму ўдаецца гэта як бы гэтага джына зацягнуць назад у бутэльку? Ці проста некая іншая сітуацыя зараз адбываецца ў Беларусі? Бо все-таки 6 гадоў такія рэпрэсіі, людзі баяцца актыўнічаць. Ну, відавочна, людзі баяцца, і тое, што было там у 2020-м, у самым пачатку, гэта былі, ну, як я сёння пісаў, былі як бы кветачкі. Зараз мы сапраўды бачым ягадкі, калі людзей садзяць там за каментар, за бел-чырвона-белыя шкарпэткі. Тое, што зараз адбываецца, проста людзі, ну, яны баяцца нешта нават казаць. Усе СМІ незалежныя, прызнаныя экстрэмісцкімі. Працаваць СМІ не могуць. Ну, то бок зараз мы бачым тое, што ўсё знішчана, на жаль. Але я думаю, што прыйдзе час, і людзі абудзяцца. Проста, ну, зараз такія умовы. Скажи, ласка, а ось людзі, которые збіраюцца тут і ў розных не толькі польскіх гарадах, это мае некае ввогуле значэнне. Ну, я разумею, што яны з найлепшымі намерамі прыходзяць, але які гэта мае ввогуле ўплыў?
Ну, на жаль, напэўна, ўплыў у самой Беларусі гэта не мае такого моцнага, але для нас гэта важна, што мы ёсць, што бо в Беларусі зараз ніхто не можа выйсці. Любы нават адзіночны мітынг, ён будзе забаронены, людзей пасадзяць. Ты рабіў фейкавы мітынг, так? Нават на фейкавы разганяюць, аб чым гаворка. Але трэба трымаць гэтую планку, паказваць людзям, што нішто не забыта, а ніхто не забыты, што прыйдзе час, і мы абавязкова вернемся ў Беларусь і нешта зменім. Дзякуй вялікі табе. Гэта быў блогер Сергей Беспалаў, а мы працягваем наше выданне. Давайте будзем па перыметры праходзіць вельмі абачліва, акуратна. Я нагадаю для тых, хто далучыўся до нас нядаўна, гэта трансляцыя Радыё Свабода. З вами Дмітрий Гурневіч, гэта цэнтр Варшавы. Тут адбываецца акцыя Дзень годнасці. Яна прымеркаваная шасцігоддзю падзею 2020 года, выбору прэзідэнта, пратэстаў, якія трывалі больш у Беларусі за паўгода. Давайте зараз падыдзем. На пачатку стаяла на сцэне, калі пачалася наша трансляцыя, Яна Шостак. Это беларуска, полька-беларуска, беларуска-полька, з Гарадзеншчыны, так? У яе такая прыгожая сукенка, адмыслова пашытая, дызайнерская, з выявамі беларускіх палітвязняў. Зараз толькі там людзі робяць здымкі з ёй, але я спытаюся вельмі акуратна, каб ім не замінаць. Зараз няхай людзі адыдуцца, я падыду да Яны. Вось. Яна Шостак. І зараз я не памятаю, колькі дакладна там партрэтаў, так? Але я думаю, што некаторыя з гэтых людзей уже на волі. Зараз мы запытаемся. Яна, добрый дзень. Это живая трансляция Радыё Свабода. Скажите, колькі тут партрэтаў? 1200. Але таксама тых партрэтаў, як вы, напэўна, памятаеце, гэтая сукенка была зроблена ў 2021 годзе. Шмат тых, якія выйшлі, але таксама ёсць і тыя, якіх з намі ўжо няма на тым свеце, напрыклад, Алесь Пушкін. Дарэчы, дзень нараджэння Алеся Пушкіна быў 3 дні таму. Так, вось таму. На шчасце, многія людзі таксама ўжо і выйшлі. Так, але, як мы ўсе ведаем, трэба ўжо хіба і таксама наступную сукню рабіць, таму што мы ўсе ведаем, што рэжым прадоўжваецца і колькасць палітзняволеных, яна ўсё ж такі такая ж самая, калі не большая. І вось, але у гэтай сукні, пакуль я ёсць, я выходжу, мы выходзім да апошняга палітзняволенага, які знайдзецца на гэтай сукні. Дарэчы, а якіх рэакцый больш на гэту сукенку? Хутчэй пазітыўных, ці ўсё ж такі некаторыя кажуць, ну як это, все-таки людзі у бядзе, а вы тут на сукенку іх выявы? Не, насамрэч вельмі кранальна. Людзі, якія былі палітзняволенымі, яны падыходзяць і спрабуюць сябе знайсці, таксама сваіх знаёмых на выявах гэтай сукні, таму гэтая сукня стала такім пераходным, перадвижным, але помнікам таго, што нашай бяды і таго, канешне, яе не заўсёды зручна насіць, асабліва калі мы ўсё ж такі прыбіраем кантэкст сённяшняга выступу як свята, а не як узгаданне той болі, якая ў нас ёсць, але мы ўсе павінны, падаецца, і жывем у гэтым эмацыянальным ролер-коўстары паміж радасцю, што мы ёсць вольныя беларусы, беларускі, а гэтым жахам, які мы ўвесь час трымаем. Дзякуй вялікі, Яна. А давайте мы зараз павернем нашу камеру. Выступае Святлана Ціхановская. Не ведаю, ці добра яе чуваць, але давайте паспрабуем паслухаць. Калі што, я вам перакажу яе словы. Беларусь раптам стала бел-чырвона-белай. І ніхто, абсалютна ніхто не мог прадказаць, што столькі людзей выйдзе на вуліцы нашых гарадоў. Ні эксперты, ні ўлады, ні спецслужбы, да і мы самі, здаецца, не верылі, што ўсё гэта адбываецца з намі. Рэжым ламаў галаву, хто выводзіць людзей на вуліцы, хто ўсё гэта арганізаваў і хто за ўсім гэтым стаіць. А адказ быў просты. Гэта былі мы самі.
2020 год навучыў нас, што жыццё умее рабіць сюрпрызы. Яшчэ вчора, здаецца, цішыня, тупік і безнадзейнасць. А раптам адбываецца самае нечаканае. Таму, калі ў некага сёння апускаюцца рукі, калі ласка, успамінайце 20 год. Украіне таксама давалі толькі 3 дні. Але на дадзены момант, ужо больш за 4 гады, Украіна не толькі выстаяла, яна сама ўжо наносіць паспяховыя удары па Расіі. Спадарства, і нас з вамі хавалі не адзін раз. Казалі: Слава Україні! Живе вечно! Живе вечно! Спадарства, нас з вамі таксама хавалі ўжо не адзін раз, казалі, што яшчэ пару месяцаў і ўсё, што мы перасварымся, што мы раз'едземся, пра нас забудуцца. Але вось ужо, уявіце сабе, 6 гадоў, і беларускі рух жыве, мы з вамі жывем. Прыходзяць новыя людзі, з'яўляюцца новыя ідэі, выходзяць палітвязні. І самае галоўнае, наша барацьба працягваецца. Беларускае, жывое, свабоднае, усё роўна расце, як бы яго не спрабавалі задушыць. І мы проста павінны рабіць сваю справу і рыхтавацца да новага вакна магчымасцяў. І сёння я хочу сказаць вам, перш за ўсё, дзякуй. Дзякуй за тое, што не апускаеце рук, дзякуй за тое, што вы выстаялі. Дзякуй нашым добраахвотнікам в Украіне, якія змагаюцца за свабоду Украіны і Беларусі. І сёння я, конечно, хочу сказаць дзякуй Польшы і польскаму народу за вашу гасціннасць і за тое, што вы побач з намі ідзеце па нашым шляху да свабоды. Дзякуй всім вялікі. Жыве Беларусь! Слава Украине! Нет, жие Польска! Светлана Тихановская вяртаецца на сваё месца, дзе будзе глядзець канцэрт. А давайте мы паспрабуем зараз падысці, хаця это даволі складана заўсёды, паколькі там ахова, і не заўсёды магчыма. Па натуральных прычынах ахова, паколькі неаднаразова прыходзілі ўжо пагрозы. Але мы падыдзем да Франка Вячоркі. Добрый дзень. Франак Вячорка, дарадца Светланы Тихановскай. Франак, давайте одно пытанне літаральна пра канферэнцыю. Мы ўжо згадвалі і матэрыял таксама рабілі. Як вы самі ацэньваеце канферэнцыю будзённую? Цудоўна. Вельмі шмат людзей, вельмі шмат туды ехаў. Прыехалі людзі, палітвязні, якіх яшчэ не было год таму назад разам з намі. Вельмі плённыя дыскусіі, шмат карысных прэзентацыяў, дакладаў, вось то, што называецца прадукты канферэнцыі. Мне спадабалася дыскусія па постлукашэнкаўскай Беларусі, па эканоміцы, што рабіць далей, каб глядзець на беларускую справу не толькі праз палітычную прызму, але і праз эканамічную. І вельмі класная дыскусія па сацыяльнай палітыцы, як дапамагаць беларусам сёння. Візы, легалізацыя, мабільнасць. Ну і па медыях. Медыі паказалі, што яны працуюць, дасягаюць поспеху, і медыі цяпер гэта такі клей, які звязвае людзей, якія за мяжой, і тыя, хто ўнутры краіны. Як вы думаеце, як можна цяпер у практыку, у жыццёвасць накіраваць усе гэтыя, не ведаю, рашэнні, ці хутчэй ідэі, которые там узнікалі? Так, збольшага яно ўжо ў жыцці, яно ўжо ў працэсе. Там Бабарыка працуе над сваім праектам, там гэты актывісты грамадзянскай супольнасці ўжо запусцілі гэты праект, дадатак мабільны падарожжа. Вот паспрабуйце, вельмі цікавы, ты ўводзіш краіну, там ці горад, ён паказвае, наколькі небяспечна, якія дакументы, якія рызыкі ёсць. Многія, альбо вось, напрыклад, Аліса Рыжыченка там распавядала пра вось гэтыя токены, токены, каб прыцягнуць бізнес беларускі, каб ён інвеставаў беларускія праекты. Там ужо не толькі канцэпцыі ёсць, там ужо ёсць тэхнічнае рашэнне. Трэба там дзесьці папрамоўціць, дзесьці прасунуць. То бок гэта не была
канферэнцыя, дзе проста ідэі, канцэпты абвяшчаюцца. Это была хутчэй прэзентацыя праектаў, якія даказалі сваю жыццяздольнасць. Таму ўсё нармальна, так? Важна, каб вот гэты дух, з якім мы заканчиваем эту канферэнцыю, каб ён просто заставаўся, так? Таму што вельмі шмат кепскага адбываецца, і людзі вельмі лёгка падаюць у дэпрэсуху. Вось такая канферэнцыя была патрэбная, каб трохі людзям батарэечку падзарадзіць. Дзякуй вялікі. Ранак вячорка да Светланы Ціхановскай. А давайте зараз паглядзім, выступае Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення. Я зараз паспрабую накіраваць мікрафон, каб вы лепш яго чулі. Калі мне прыйдуць затрымліваць, праз якое в акно ў Купалаўскім я буду скакаць, на які дах, і як яны мне будуць вывозіць. Як яны начавалі са мной у маёй хаце ў Ждановічах. Гэта сапраўды выключныя людзі. Сёння я хацеў бы згадаць пра дзеячоў культуры, якія моцна пацярпелі. Конечно, пацярпелі ўсе. Усе слаі грамадства, шмат беларусаў, але артысты, якія выступілі з народам, заслугоўваюць апладысментаў, заслугоўваюць павагі і пашаны. Дзякуй вам, купалаўцы, дзякуй вам усім дзеячам культуры за тое, што вы з народам, за тое, што вы з народам да сённяшняга дня. І да сённяшняга дня ў турмах 61 дзеяч культуры Беларусі. Гэту інфармацыю апублікаваў беларускі ПЭН. І мы павінны памятаць пра кожнага палітзняволенага. І давайте зараз голасна на ўсю Варшаву, каб праз сэрцы перадаць гэты крык душы. Крыкнем так моцна, каб нашы палітзняволеныя у турмах гэтага жудаснага рэжыму пачулі і адчулі, што ў гэты дзень, 9 жніўня 2026 года, мы пра іх не забыліся. Жыве Беларусь! Дзед цягне нас у мінулае. Гэты дзед з вусамі, не ведаюць чаму, ён усё жыццё марыць пра Савецкі Саюз. Ён хоча зацягнуць нашу Украіну, родную нашу маці, Беларусь у мінулае, у савецкае мінулае. Але яму гэта не ўдасца, бо расце маладое пакаленне. Я бачу тут шмат маладых твараў. Я перакананы, гэтыя твары, маладыя людзі, дзяўчаты і хлопцы ў Беларусі таксама не хочуць у мінулае. Яны хочуць жыць у вольнай, свабоднай, дэмакратычнай, еўрапейскай Беларусі. Дзед быў у шоку 9 жніўня, і 10, 11. Дзед да гэтай пары ў шоку. Ён баіцца нас, таму ён не спыняе рэпрэсіі. Давайте памятаць, што нас большасць. Я памятаю прыступніку Палаўска, калі прыехаў славуты Някляеў павітаць мяне і сказаў гэтыя словы: «Спадар Павел, я вітаю вас у апазіцыі». А я не пагадзіўся, не гледзячы, што гэта Някляеў. Я сказаў: «Не, мы не апазіцыя, нас большасць. І нас да гэтай пары большасць, хоць мы не можам выйсці на вуліцы, бо мы ў турмах, мы ў вялікай турме Беларусі, але перакананы, у сэрцах нас большасць. Давайте гэта памятаць. А той дзед, які здзяйсняе злачынствы, панясе адказнасць за ўсё, што ён зрабіў супраць беларускага народу. Не было ў гісторыі беларускага народа чалавека, які нарадзіўся на беларускай зямле, якога я не магу назваць беларусам, які зрабіў столькі жудаснага, дрэннага для беларускага народа. І гэта беларускі народ ніколі не забудзець. Ён будзе на чорных старонках беларускай гісторыі. І апошняе, але не астатняе. Шановні панство, варшавяцы, chciałbym bardzo podziękować panu prezydentowi stolicy Warszawie za to, że pozwala nam spotykać się, za to, że w liniach tramwajowych była informacja... Павел Латушка зараз дзякуе на польскай мове мэру Варшавы Рафалу Часкоўскаму за тое, што ў гэтыя дні былі абвесткі пра гэтую акцыю ў грамадскім транспарце ў Варшаве, а таксама за тое, што сёння Палац культуры, гэта такі, ведаеце, памятаеце, магчыма, велізарны будынак савецкага часу, будзе падсвечаны чырвона-белымі колерамі, менавіта з нагоды 6-й гадавіны падзеяў у Беларусі 20-го года. Дзякуję таксама за гасціннасць. Але dzisiaj dziękujemy wam. Żywe Białoruś! Слава Україні! Дякую, спадар Латушка, дякую, вялікі Павел Павлович. Мы працягваем нашае выданне. Нагадаю тым, хто далучыўся. Гэта Радыё Свабода, жывая трансляцыя з Варшавы, дзе адбываецца Дзень годнасці, акцыя салідарнасці. Падзеі 20-го года сталі нагодай сённяшняй акцыі. Давайте зараз мы таксама паспрабуем абыдзем і паразмаўляем з людзьмі.
Вельмі паказальна, дарэчы, спадарства, што сёння ў нас... Аператор, давайте пройдземся за мной вось у гэтым напрамку. Украінскія спікеры і польскія. І дзякую за вось такую сапраўдную еднасць. Таму... А мы подойдем еще раз до Павла Северинца. Добрый день, Павел. Мы у живым эфире зараз. Про Селіну вас покажуться, пока вас чують у Беларусі. Расскажите, ласка, вось, якая вот павінна быць матывацыя людзей у Варшаве, у іншых гарадах свету прыходзіць на такія акцыі, калі за гэта караюць сваякоў Беларусі? Дух 2020 года жыве ва ўсім вольным свеце, і гэта дзесяткі і сотні гарадоў. Калі мне давялося дапамагаць рыхтаваць дзень волі, я зразумеў, што ў Беларусі ёсць цэлая армія. Это людзі, якія гатовы, не гледзячы на рызыку, не гледзячы на небяспеку, выходзіць і перамагаць. Дзякуй вялікі, дзякуй, Павел. А я бачу там Александра Ханевич, беларуская селебрыці, можна так сказать, блогерка. Давайте подойдем. Добрый день, Александра. Радио Свобода, Дмитрий Гурневич. А это с нами Александра Ханевич. Я назвал вас белорусской селебрыці. Вы ведете свой властный блог. Вы с Белостока зараз приехали? З Белостока. Расскажите, чему вы ажно з Белостока? Некалькі гадзін у цягніку, я разумею. Так, я уже третий день тут. Ну, у такое свято треба было приехать. Не сённяшняе свято, а 2 дня яшчэ до гэтага. Расскажите, что гэта было? А гэта была канферэнцыя вольнай Беларусі. І гэта вера ў тое, што Беларусь будзе вольнай. Мне вельмі шкада тое, што мои бацькі былі пераможцамі у Великой Айчинной войне. Моя маці была у 2 концлагерах. Мой бацька прыйшоў з Иркутской области до Берлина, и единственное дитя с 4 осталось живое. И праз 80 годов у моей краіне пачаўся той самы фашыст, які перамаглі мае бацькі. Мне вельмі я разумею. Падабаецца гэта. Скажите, а вот вы пасля 20-го года былі вымушаныя выехаць з Беларусі. Але гэты дзень, або хутчэй гэтыя месяцы 20-го года для вас, гэта хутчэй гонар, ці ўсё ж такі сумныя дні? Не сумна. Гонар, што мы зразумелі, што ў нас робіцца ў краіне. І я ў гэтую ноч пераначавала ў гродзенскай цюрме. Нават так. І пасля гэтага я не спынілася, пакуль не вымушана была выехаць. Все роўна для вас это свята. А чаму? То, што люди даведаліся, аўтарытарызм цяпер такі. Так, я вельмі радуюся таму, што нас пачулі амаль усе краіны Еўропы і нават у Амерыцы. І ведаюць, што ў нас робіцца. А так у нас усё добра. Краіна для жыцця. Дзякуй вялікі, спадар Александра. А тут вот я бачу Олеся Юркойца. Давайте подойдем. Спадар Олесь, добрый день. Радио Свобода. Давайте отойдемся трошки в бок, литерально один крок. Вось, мы зараз... Тут достатково, нормально. Вы зараз у живым эфирем, у нас трансляция. Расскажите, чему вы пришли. И сцяг бело-чорно-белый, и вы, вот у вас так само белорусская кашуля. Ну, тому що Білорусь наш у серці назаўсёды. Гэта не нейкі выпадак там ці выпадковасць. Тому што ўсё жыццё мне падабаліся колеры бел-чырвона-белыя. У Беларусі сёння людзі баяцца, на жаль, і прыязджаюць у Польшу сюды таксама шмат хто васцерагаецца. Мне здаецца, гэта вельмі зыркі прыгожы наш сцяг павінен заўсёды лунаць над краінай. Павінны паказваць тое, што беларусы вольны, свабодны народ, што ў нас выдатная будучыня светлая, як наш сцяг. Ну, вядома, што без крыві ніяк не абысціся. Гэтая стужка павінна нам нагадваць, што ў крывавых муках мы народзім жыццё рэспублікі свае. І ніяк іначай. Калі раней былі сумневы наконт гімна, то, мне здаецца, апошнія 5-6 год яны выкрышталізавалі гімн Макара Краўцова. Мы выйдзем шчыльнымі радамі. І гэты штандар бел-чырвона-белы, герб пагоня і гімн мы выйдзем шчыльнымі радамі. Павінны быць нашымі сімваламі. Яны ёсць імі, але павінны быць дзяржаўнымі нашымі сімваламі. Людзі тут сёння ўзгадваюць падзеі 20-го года, як бы галоўнай нагоды гэтай акцыі. Як вы думаеце, гэтыя падзеі хутчэй наблізілі Беларусь да перамогі, ну, пра якую тут сабраўшыся заўсёды мараць, ці аддалілі?
Я лічу, што безумоўна наблізілі, таму што гэта кансалідавала нацыю, гэта выкрышталізавала лепшых сыноў і дачок, якія гатовыя ахвяраваць, чым сядзелі Беларусі. І вялікая колькасць людзей, якія тут нават стаяць з намі, да 20-го года яны нават не цікавіліся палітычнымі падзеямі, яны лічылі, што не могуць ніяк уплываць на лёс Беларусі. А сёння гэта не так, і мы ўплываем на лёс Беларусі, хоць многія, напэўна, гэтага не разумеюць да канца і думаюць, што мы тут проста стаім вось і ніяк не ўплываем, мы ўплываем. І інфармацыйная гэтая хваля вельмі моцная заўсёды. Не проста так улады ў Беларусі рэпрэсіі такія страшэнныя чыняць кожны дзень. Таму што яны адчуваюць, што іх час цікае ў адваротны бок. Але людзі, которые зараз нас глядзяць з Беларусі, могуць сказаць, што вось вы так кажаце, таму што вы ў Варшаве, а яны галавы падняць не могуць. А што такім людзям рабіць у Беларусі? Па-першае, я і ў Беларусі так казаў. Это праўда, мы можам пацвердзіць. Так. Па-другое, ёсць два спосабы заўсёды. Альбо актыўна змагацца і перамагаць, альбо перачакаць. Сёння можа быць час перачакаць. У гэтым нічога заганнага я не бачу, таму што мы ведаем, што з нашымі сынамі было, Беларусі сынамі, хто увайшоў у змагарны чын, слуцкі збройны чын, паўстанне адно за адным, іх знішчалі, а выжывалі тыя, хто альбо пасля паўстання змог, як Францішак Багушевіч, кудысьці з'ехаць і адляжацца. Іначай кажучы, перачакаць. Сёння нічога кепскага ў гэтым не бачу. Я ім скажу, так, калі актыўна вы не можаце выкарыстоўваць сцяг і хадзіць там на плошчы, перачакайце. Проста між сабой святкуйце, паціху. Мімікай твару гэта можна перадаць. Нават калі вам звязалі калючым дротам рукі за спіной, вы ў турме, ў вязніцы, то вы ўсё роўна можаце памаліцца за вашых катаў, альбо хаця б усмешку падарыць тым, хто побач. Не бывае такой сітуацыі, калі вы бездапаможныя цалкам. Дзякуй вялікі, Александр. Вельмі прыгожае слова Алеся Юркойця. Асцярожна, так я аператару скажу, за табой людзі. Зараз выступае вольны хор. Я думаю, што мы можам паказаць, як гэта ўсё выглядае, але гук не вельмі моцны. Я магу паспрабаваць падысці да калонкі, але не ведаеце, гэта дапаможа шмат у чым. Давайте паспрабуем. Што за полівку носяць ярмо безнадзейнай турме. Осілки, хлопці молодими зростають стовбами, а мужчини, як скали, ударивши, зломиться меч. Где мой град, там, где мудрые оброки у хвоях паснули, где жанчины, як радостный сон у стагах на зори. А дзяўчаты дождь золоты, а сівыя матулі. Як жміў ёства муцінены, добрае сонца ў гары. Там звенять неўміручыя песні на поўныя грудзі. Там з прадлегу гучыць моя мова, булатны клинок. Тая гордая мова, якую тады не забудем. Калі сонцем зямлёю апошні заблыбяцца змрок. Ты наш край, ты червоная груша над дзедаўскім домом, лістападаўскіх знічак густых фасфарычная раць. Ты наш сцяг, што нікому нікому. Вольны хор выконвае песню на словы Владзіміра Караткевіча «Дзе мой край». Тут, вот, дарэчы, зараз вы не бачылі, але Макс можа паказаць управа, пайшоў Адам Міхнік, гэта польская легенда змагання з камуністычным рэжымам, рэдактар, галоўны рэдактар газеты «Выборчай», але чалавек, які яшчэ з 70-х гадоў змагаўся з камуністычным рэжымам. Бачым, зараз ён падыходзіць там да Святланы Ціхановскай, вітаецца. Бываў ён таксама ў Менску, прыязджаў у часы так званага разгула дэмакратыі, это прыблізна з 15-го года, а разгул дэмакратыі, я кажу, натуральна двухкоссе, гэта часы, калі рэпрэсіі
трошечки зменшыліся ў Беларусі. Вось бачым, Павел Латушка з ім вітаецца. Мы зараз яшчэ абыдзем трошки натоўп людзей, які сабраўся. Мушу сказаць, што людзей стала больш прыкметна. А яшчэ ж не канец акцыі, яшчэ толькі першая гадзіна мінула. Акцыя будзе працягвацца яшчэ больш за гадзіну. І для тых, хто далучыўся да нас, я нагадаю, што гэта жывая трансляцыя радыё Свабода з Варшавы, дзе у самым цэнтры горада адбываецца акцыя, прымеркаваная да Дня годнасці. Людзі сёння ўзгадваюць падзеі 2020 года. Зараз, магчыма, вы чуеце, магчыма, не. Гэта песня «Муры», якая ў Польшы мае таксама сваю вялікую гісторыю. Гэта быў такі неафіцыйны гімн салідарнасці. І беларусы памятаюць цудоўна гэту песню таксама з 2020 года. Я зараз паспрабую літаральна на адзін слупок, як яны будуць спяваць, падысці бліжэй да калонкі, каб вы лепш яе чулі. Прагнеш свободы до горы, мур хутка рухне, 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 и поховае свет стары. Раз муры, турмы, муры, прагнеш свободы до горы, мур хутка рухне, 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 и поховае свет стары. Ведали словы на память и спев. Давайте мы зараз абыдзем гэту масу людзей яшчэ зноў і вернемся з іншага боку. Там таксама бачу шмат беларусаў. Я папрашу аператара пайсці зараз за мной, але здымай, калі ласка, зверху людзей, каб было бачна. А я зараз буду падыходзіць до людзей і размаўляць з удзельнікамі. Где вы тут? Можно до вас добрый день. Живая трансляция Радио Свобода. Я хотел запытаться, вы белорус, так? Так. Расскажите, пожалуйста, почему вы сегодня тут? Потому что сегодня как раз тот самый день, когда мы выступили в 2020 году. Для меня персонально это памятная дата, потому что на третий день меня задержали. Так что есть что вспомнить. Вас затрымали, коли самые жорсткие были, так, разгоны? Да, в третий день. И как вы тогда дали рады себе? Ну, нас продержали 3 дня, но я был физически подготовлен к тому, что будет. Хотел посмотреть, как обращаются с белорусской оппозицией. Так этого вы не удельничали, так? Нет, не участвовал, но очень хотелось посмотреть, как это изнутри, действительно. То есть вы пришли з цікавасці паглядзець, як адбываецца разгон, а зараз вы ў Варшаве з бело-чорно-белым сцягам прыйшлі. Такая эвалюцыя адбылася. Ну, так получилось. І раскажыце, вот вас тады, я разумею, так разогнали, значит, магчыма, і білі, так, ну, прынамсі, вас затрымлівалі там. Для вас гэтыя дні сёння вы узгадваеце хутчэй з такім святочнай атмасферай ці як сумную гадавіну? Сложно сказать. Многие из нас потеряли свою работу, свое прошлое, своих друзей. Практически всю свою страну, всю свою прошлую жизнь. Так что я думаю, что веселого мало. Но все-таки, с другой стороны, мы все здесь. Вот вольный хор. Приятно послушать. Здесь лучшие люди Беларуси, так что что-то плохое, что-то хорошее. Видите, зараз журналісты маюць праблему незалежна з тым, таму што людзі ў Беларусі іх караюць за тое, што яны кантактуюць з такімі СМІ, як Радыё Свабода, напрыклад, ну, з так званымі экстрэмістамі. Але, магчыма, вы камунікуеце таксама з людзьмі ў Беларусі. Вот як настрой? Яны зноў полюбілі Лукашэнку? Ці ўсё ж такі ціхенька прыселі, чакаюць зручнага моманту, каб зноў паказаць? У меня осталось очень мало контактов в Беларуси. Но из тех, что остались, они скорее пытаются дистанцироваться от того, что есть. Все понимают, что там происходит, все понимают, что никто ничего не может сделать, и что надо жить в новых реалиях. Так что скорее они дистанцируются, я надеюсь, выжидают следующего момента. А вы уже як, у Варшаве ці ў Польші уже адчуваеце сябе тут як дома? Ці ўсё ж такі хацелі б вярнуцца, калі зручны момант будзе, і калі уже Беларусь будзе свабодна і не будзе праблем ніякіх? Сложно сказать. В зависимости от того, как сложится. Честно говоря, я слабо верю, что что-то в ближайшее время сложится. Как минимум 5-10 лет, если будет окно возможности, то это будет. В ближайших 5-10 лет, то нам повезет, если так будет. Но, конечно, я был бы не прочь съездить, повидаться со своими старыми знакомыми, старыми. Не больше, так? Только побачиться. Я думаю, что если пройдет еще 5 лет, многие, к сожалению, найдут свою жизнь здесь. И не будут хотеть снова все перемещать еще раз.
А гэта больш за паўмільёна чалавек, не шкада, што столькі выехала, пакінула сваю краіну, это разумныя людзі? Да, скорее всего, многие из нас, наверное, свет нации. И в основном это люди средних лет или молодые люди, как раз самый мотор. Жаль, конечно, но реальность такова. Напрыканцы нешта аптымістычнае скажыце, які-то аптымістычны прагноз у вас ёсць? Украина победит, а от Украины зависит будущее Беларуси. Дякую вялікі вам. Як вас зовут? Женя. Евгений, дякую вялікі. Мы працягваем нашу трансляцыю, нагадаю, гэта Радыё Свабода. Вось давайте абыдзем. Вось яшчэ адзін чалавек. Добрый дзень. Можна на хвіліначку вас? Гэта Радыё Свабода, вы ў жывым эфіры. Вы беларус, так я бачу? Так. Раскажыце, што вы тут сёння робіце? Чаму вы сюды прыйшлі? Як? Свабода не ведае, што зараз адбываецца? Не, зусім, вот мы праходзілі выпадкова, тут ішлі на футбольны матч і кажуць, што нешта беларускае. А, вы ведаеце? Я жартую, конечно. Нет, правда. Вы, можа, не ведаеце, вы не ведаеце. А я вам скажу, сёння 6 год збылося ад таго, як беларусы выйшлі сказаць не, выйшлі сказаць так ладнаму жыццю, закону і Беларусі. Ну, вот гэтыя людзі. Они все з'ехали в Варшаву, и не только в Варшаву, зараз и в Вильне отбывается, и в Злученных Штатах, я веду, отбывается наше. И хочу только сказать одно, живе Беларусь, все будет добро. А што вам дае такі аптымізм? 6-й год, дакладней 7-й год, так, пасля гэтых падзей, людзі выязджаюць, адваротнага руху няма, там што людзі баяцца. Ну, там ёсць праз камісію памілвання пару чалавек вярнулася, правда, некаторых пасадзілі. Ну так. Што гэта дае? А я ведаю, што будзе. Калі чытаеш гісторыю сусветную всего, все імперіі рушацца. І гэта пройдзе, і гэта таксама пройдзе. І перамога будзе за шчырымі людзьмі, за праўду. Вось. І гэта дае нам моц. А у мяне няма складанасцей, то, што я з'ехаў. Я веру, што все будзе добра. Этому вучыць нас гісторыя. Все. Дякую вялікі. Як вас зовут? Геннадзь. Геннадзь, дзякую вялікі, спадар Геннадзь. Хадзімся далей. Спадар Геннадзь даў нам вельмі аптымістычны прагноз. Так што калі ў кагосьці, гледзячы гэты стрым, ёсць нейкі такі сумны настрой, што ўсё ж такі людзі тут у Варшаве сабраліся, сапраўды, гісторыя няўмольна паказвае, як імперыі рушацца і аўтарытарныя рэжымы падаюць, але з іншага боку паказвае таксама, што нават калі ёсць дэмакратыя і свабодная краіна, гэта таксама можа змяніцца ў іншы бок. Таму толькі будучы вельмі актыўным, дбаючы пра сваю дзяржаву, можна захаваць это на даўжэйшыя гады. Давайте зараз абыдзем навокал яшчэ. Я вельмі прашу тых, хто далучыўся да нас нядаўна, паставіць, калі ласка, лайк, падабайку гэтай трансляцыі, або напісаць каментар, бо дзякуючы вашым падабайкам алгарытм Ютуба працуе так, што гэтае відэа зможа пабачыць як мага больш людзей. А гэта, у прынцыпе, матывацыя нашай працы, бо мы працуем для таго, каб як мага больш людзей даведаліся пра гэтае мерапрыемства, пра тое, што беларусы ў Варшаве сёння выйшлі. Мы зараз пройдзем пад чырвона-белым сцягам, або прынамсі побач. Я бачу там людзей у беларускіх цішотках. Аператор паказвае. Тут таксама і бачу з украінскай сімволікай шмат людзей. Калі не наўпрост з сцягамі, бо вы бачыце спереду, напэўна, украінскі сцяг. Слава ЗСУ. А ёсць таксама з налепкамі украінскімі рознымі. Нават ёсць сабачка з чырвона-белай стужачкай. Калі ласка, пакажы гэтага сабачку прыгожага. Добрый дзень, а можна да вас, Радыё Свабода? Вы не супраць? Адно пытанне. Сабачка ваш прыгожы з чырвона-белай стужачкай. Як яго імя? Жужа. Як Жужа? Чаму ён сёння сюды прыйшоў і вы чаму разам з ім прыйшлі? Гэта яна. Яна, выбачаюсь. А мы прыйшлі проста разам. Яна украінка з харкаўскага прытулка, уратаваная. Вось, і займаемся тут экстрэмізмам, так сказаць. Як вашыя поспехі ў занятках экстрэмізмам? Вельмі добра, як бачыце. Так. Ужо усе пафоткалі. Так, цудоўна сабачка, цудоўна, я сабачка. Скажыце, вось падзеі 20-го года для вас які знак маюць? Плюс, мінус? Ну, я думаю, што больш плюс. Ну, з якога бока залежыць паглядзець, але я думаю, што з большага плюс. А чаму? Ну, таму што беларусы нарэшце прямо так вельмі моцна аб'ядналіся, і мне здаецца, што тыя падзеі нас вельмі моцна сплацілі. Вось. І нават не глядзячы на тое, што мы не змаглі перамагчы, мы змаглі прынамсі паказаць, што мы вельмі моцныя, што нас шмат. Там прапаганда кажа, што тут вельмі цяжка выжываць
няма свежага мяса, што каб пагрэцца зімой у кватэрах у Варшаве, трэба адкрываць шырока фіранкі, каб сонца грэла. Як вашае жыццё выглядае ўвогуле? Маё жыццё выглядае вельмі добра. Так што я, напэўна, не той выпадак, пра які кажуць прапаганда. Таксама зараз кажуць, Азаронак паглядзіць, скажа, беглые хорошо устроились. Ну, так, добра. І што? Ну, мы. Скажите, ласка, вот увогуле, вы жывеце ў Варшаве, так? Так. Як тут беларусы супольна штосьці робяць, аб'яднаныя яны, ці гэта ўсё мінула, вось той запал 20-х гадоў, калі адразу все прыехалі, адкрывалі там, я веду, рэстараны, нейкія клубы. Як гэта зараз выглядае? Ну, я думаю, што трошкі спаў запал. Вось, бо ну, ўсё ж такі занятыя сваім жыццём, працамі і гэтак далей, трэба неяк жыць, працаваць, зарабляць грошы, будаваць сваё жыццё, але ну ўсё роўна усе далей як бы падтрымліваюць кантакт. Мне здаецца, што людзі больш цяпер аб'яднаныя онлайн, чым офлайн. Але калі трэба будзе, я думаю, што мы аб'яднаемся зноў. А як вы вот назіраеце, магчыма, сваякі там або сябры ёсць у Беларусі? У Беларусі людзі пасля вось гэтых 6 гадоў такіх рэпрэсій хутчэй яны паніклі верай, што штосьці можа змяніцца, ці проста сядзяць, кажуць, на дне, але рыхтуюцца? Шчыра кажучы, я не ведаю, ці рыхтуюцца, бо ну, я ведаю, што людзі вельмі моцна запужаныя. Вось, таму наконт таго, ці рыхтуюцца, не скажу, бо людзі вельмі моцна баяцца. Ну, правда, спадзяюцца, не страцілі надзею яшчэ. Ну, напэўна, не страцілі надзею, напэўна. Людзі спадзяюцца ўсё роўна на лепшы вынік, на тое, што ўсё ж такі ўсё зменіцца на лепшае. І у вас матывацыя, якая прывыходзіць на акцыю ўвогуле беларускія суд? Не часта, але стараюся выхадзіць, калі ёсць такая магчымасць. А які гэта дае плён, або які дае, не ведаю, эмоцыю, якую вам асабіста? Ну, я думаю, што гэта збольшага дае проста такое пачуццё яднання, што вось мы тут усе разам, усё яшчэ, як бы, што мы ўсё ж такі як бы памятаем, і што мы ўсё ж такі змагаемся далей. Дзякуй вялікі вам. Так, давайте пройдзем далей. Я нагадаю, вы глядзіце трансляцыю Радыё Свабода. Вось давайте пройдзем сюды. Побач з паліцыя, якая ахоўвае грамадскі парадак. Дарэчы, цікава, што вот на такі натоўп некалькі сотняў чалавек. Я бачу тут 4, здаецца, паліцейскіх. Добрый дзень, можна да вас падысці? Радыё Свабода. Так, окей, не будзем. Ідзём далей. Не ўсе хочуць размаўляць. Не толькі таму, што гэта часам небяспечна, але таксама і таму, што проста, ну, людзі хвалююцца, саромяцца. Добрый дзень, можна да вас? Яшчэ не можна, окей. Але мушу сказаць, што людзі з чарна-белымі сцягамі на плечах, што гэта не выпадковыя людзі, але мы будзем далей рабіць сваё у добрым сэнсе паляванне. Вось, зараз. Добрый день, можно до вас? Ну, только если без жены, наверное. Ну, давайте без жены. Так. Окей. Ты тоже лучше. Мы не будем... Господарство, мы, здаецца, вярнуліся ў эфір, выбачаемся за часовыя тэхнічныя праблемы з нашай трансляцыі, але мы ёсць з вами, таму просім вас, калі вы толькі далучыліся, паставце, калі ласка, лайк, каб як мага больш людзей змаглі ўбачыць гэтую трансляцыю. Яшчэ мы з вами некалькі хвілінаў раскажам і пакажам вам акцыю салідарнасці, якая адбываецца ў Варшаве каля помніку Мікалая Каперніка. Гэта стары горад у Варшаве. Некалькі сотняў чалавек сабралася на гэтае мерапрыемства. Пасярэдзіне, магчыма, зараз вы бачыце, там за ахоўнікам ёсць Святлана Ціханаўская, Павел Латушка і іншыя беларускія палітычныя і грамадскія дзеячы. Давайте падыдзем да святара беларускага Вячеслава Барка. Добрый день, отец Вячеслав, добрый день. Вы у живой трансляции Радио Свобода зараз. Расскажите, вы после 2020 года выехали, мусили выехать з Беларусі з сваіх расонаў, дзе вы былі пробачам. Чаму вы тут сёння? Гэта хутчэй святкаванне некае ці сум? На жаль, мне забаронена выказвацца ў сродках масавай інфармацыі. Я не прашу вас каментаваць палітычныя падзеі. Ну, мне наогул забаронена, я не магу. Бачыце,
Нават святар не можа выказвацца ў Польшы. Разумеем, гэта не ваше рашэнне, дзякуй вялікі. Але можете сказаць, дзе вы служыце і калі адбываецца набажэнства? Я не могу выказываться в сродках массовой информации. Нават так. Ну, вось, магчыма, іерархіі каталіцкія ўбачаць гэту трансляцыю і прымуць адпаведныя меры, таму што мы нават не ведаем, калі імша адбываецца. Але я вам скажу, што адбываецца на касцёле Святога Александра на плошчы 3 крыжоў. Гэта літаральна вось кіламетр адсюль. І калі вы у гугле пашукаеце, вы знойдзеце. Я раскажу гісторыю. Ксёндз Вячаслаў Барок пасля публікацыі ў Фейсбуку адбыў адміністрацыйны арышт, вымушаны быў выехаць з Беларусі, а пасля гэтага каталіцкія іерархі забаранілі яму выказвацца, паколькі лічаць, што ён у грамадскай прасторы, у розных СМІ выказваецца вельмі рэзка пра палітычную сітуацыю. Так, зараз Белчы на белы стяг закрые нам эфір, а мы падыдзем да чалавека, который трымае гэты стяг. Добрый дзень. Не будете выказваць. Вам таксама забаранілі каталіцкія іерархі выказвацца? А да вас можна? Добрый дзень. Вы белорусы, ці палякі? Белорусы. Расскажите, Каска, чему вы сюда сегодня пришли? Ну, я ходила по приглашению личного от Павла Северинца на презентацию его книги, и он сказал про этот митинг. А вы ранее николи не были, так, на белорусских акциях? В смысле не были? Я крестину в 90-х прошла, когда это еще мейнстримом не было. И была на них до того, как все начали вообще ходить куда-то. А здесь я... Неофитка, кажут некоторые. Не, я не средняя оппозиция, она себя новой называет, это средняя, новая еще спит. А вы? А я просто белорусская, поэтому здесь. С кого личите, что быть белорусом, значит, треба быть тут? Да, да. Пришли по приглашению, пришли поддержать. Первое время я по всем этим ходила маршем, у нас как раз по Собескегу эти все марши проходили насквозь до посольства белорусского. А вы вымушены были выехать из Беларуси после 2020 года, ці ранейше? До 20-го я уехала. И здесь мы под посольством тоже пикет устраивали, требовали во время выборов, чтобы нас всех приняли, а там приняли, ну, саботировали выборы, вы, наверное, помните, не знаете, что здесь было? Они все из зарегистрированной очереди приняли человек, наверное, 50. Так, нібито ковід і не пускали там. Это абсолютно паўсюль так было. А потом сказали, вот 3 человека за Лукашенко проголосовали. Ну, и мы так посмеялись, что сам посол и 2 шныря. Як белорусы в Варшаве дружные? Да. Встречаются, тусуются, поддерживают связь постоянно. Я этим удивлена, потому что я раньше жила в другом городе, когда приехала в Варшаву, была очень удивлена тем, что действительно белорусская диаспора такая сильная очень. Так. Я амаль што кожнага пытаюся, для вас падзеі 2020 года гэта хутчэй знак плюс ці знак мінус? Ну, наверное, плюс. Хорошо, что хоть часть болота отдуплилась. Извиняюсь за сленг. Ну, я думаю тоже, что скорее плюс, чтобы, ну, хотя бы что-то... Напомнили себе, что возмущаться это нормально. Да, хотя бы, что люди поняли, что, ну, так не должно быть все, ну, как-то честнее, что ли. Поэтому, да, 2020 год это скорее плюс. Дякую велике вам. Польша сейчас поздняк живет. Это просто. Ну, расскажите нам. Вся суть Беларуси переселилась с Америки в Польшу. А ён ніколі не жыў у Амерыцы, ён жыў паміж Варшавай і Туда-сюда ездил, да, все время. Но сейчас он здесь, и это дико радует. Потому что вот это вот ругательство поздняковцы, это Лукашенко придумал, я помню, еще с 90-х, продвигал это. БНФовцы и поздняковцы. 2 ругательства было в народе. Літаральна праз 2 тыдні будзе 25 жніўня, 35 гадоў незалежнасці Беларусі, да якой Пазняк прыклаў руку вельмі моцна. Да, потому что все, что он сделал, это очень хорошо всколыхнуло и так разваливающийся совок. Дякую вялікі вам. А што вы пажадаеце беларусам, которые зараз глядзяць нас у Беларусі? Як вы думаеце, што ім найбольш зараз патрэбна? Быть готовыми в нужный момент, когда Украина победит и полк Калиновского вернется домой, убрать ОМОН силовым методом. Быть готовыми. А я пожадам спокою. Направда спокою, бо... Пожелаю спокойствия, реально спокойствия, чтобы, ну, то, что творится в Украине, это очень страшно, чтобы, ну, было спокойно, реально. На Россию, не дай бог, не поддаваться пропаганде поганой рашки, просто как от чумы от нее подальше держаться. Вот все. Дякую великі вам. Дякую. Это спадарыні беларускі былі, которые таксама прыйшлі на акцыю ў Варшаве. Зараз выступае спадарыня Шарэнда Панасюк.
Давайте, спадарства, яшчэ абыдзем апошнім хвіліну такі паўкола гонару і будзем завяршаць нашу трансляцыю, пакажам вам, як выглядае гэты натоўп. Вось. Вось вы можете бачыць зараз гэтых людзей, которые завіталі пад помнік Мікалаю Каперніку. Дарэчы, гэта традыцыйнае месца, дзе адбываюцца беларускія акцыі ў Варшаве. Я думаю, што, прынамсі, раз у месяц я тут гуляю, хожу, пастаянна яны збіраюцца. Вось. Мы абыдзем зараз бел-чырвоны белы сцяг. Колькі ён можа быць метру? Напэўна, 20 метраў як мінімум ён. Вось. Добрый дзень. Окей, добрый дзень. Прывіталіся, але гаварыць не могуць або не хочуць. Можна да вас добрый дзень? Вы беларус, украінец? Беларус. Але украінскі сцяг у вас таксама? Так. Чаму, раскажыце? Потому что 23 год я провел в Украине, в полку Клиновского. О, расскажите нам, калі можете, больш падрабязней. Мабыць, я не могу распавядаць. Вы добраахвотнік былі, так? Так, былы добраахвотнік. І раскажыце, вось, чаму вы сёння прыйшлі сюды? Потому что 9 жніўня гэта дзень, які змяніў наша ўсіх жыццё. Гэтыя змены ідуць да лепшага, як бы через якую болю і страты яны не былі. Але гэта да лепшага, і я веру ў тое, што хутка наша Беларусь стане вольнай і дэмакратычнай рэспублікай. Дзякуй вялікі вам. Спадарства, і на гэтым мы будзем завяршаць наше выданне, нашу жывую трансляцыю. Для вас працаваў у Варшаве Дмітрий Гурневич. Я, спадарства, нагадаю, паставіць каласка лайк гэтай трансляцыі, напісаць каментар, падпісацца на наш канал, калі вы гэтага раптам яшчэ не зрабілі, я не думаю, што такі шмат знойдзецца. Нагадаю таксама, што ў гэтыя дні ў Варшаве адбывалася канферэнцыя «Новай Беларусі». У нас на нашым канале, на тым самым, дзе вы зараз глядзіце гэту трансляцыю, ёсць матэрыял пра гэту канферэнцыю. Это канферэнцыя беларускай апазіцыі з ідэямі, планамі на чарговы год, прынамсі, бо это штогадовая канферэнцыя. І што рабіць, як набліжаць перамену Беларусі, калі ласка, паглядзіце і гэту трансляцыю, сачыце за нашым каналам заўтра. Заўтра на нашым канале з'явіцца інтэрв'ю з Віктором Бабарыкам, беларускім палітыкам, амаль што кандыдатам у прэзідэнты 2020 года, як некаторыя кажуць чалавекам, які перамог бы ў гэтых выбарах, калі б яго туды дапусцілі. Пакажыце, калі ласка, яшчэ раз аператар натоўп гэтых людзей, а мы будзем завяршаць нашу трансляцыю. Дзякуй велізарны, што вы былі разам з намі. Усяго вам самага добрага. Заставайцеся са свабодай. Бывайце.